Гэты год для гомельскага філіяла міжнароднага універсітэта МІЦО яўна незвычайны, прычым адразу па некалькіх прычынах. Па-першае, сёлета 25 гадоў з моманту яго адкрыцця. Па-другое, устаноўлена сувязі са следчым камітэтам. Не тое, каб іх не існавала раней, але яны мелі, калі можна так сказаць, неафіцыйны характар. Последние годы сложилась устойчивая тенденция, что все больше и больше выпускников Международного университета МИЦО изъявляют желание поступить на службу в Следственный комитет. Мы давно сотрудничаем с данным учебным заведением, и студенты Гомельского филиала университета МИЦО регулярно принимают участие в проводимых учебно-методических сборах Следственного комитета, социокультурных, идеологических и спортивных мероприятиях. Жаданне управлення следчага камітэта па Гомельскай вобласці супрацоўнічаць з МІЦО тлумачыцца проста. Сёння ў рэгіёне спецыялістаў, якія могуць служыць у праваахоўных органах, тэхтуюць толькі два грамадзянскіх ВНУ – Дзяржаўны універсітэт імя Скарыны і непасрэдна МІЦО. Прычым у гэтым годзе на спецыяльнасць правазнаўства тут будзе набірацца 60% ад агульнай колькасці абітурыентаў, плюс наяўнасць кваліфікаваных выкладчыкаў і адпаведнай базы. Такого вучебного кабінета пакуль нема ні адной вышэйшай навучальнай установы Гомельскай вобласці. Зала судовых пасяджэнняў яе мяркуецца адкрыць недзе праз 10 дзён. Прычым тут будуць не толькі праводзіцца заняткі са студэнтамі, але і праходзіць сапраўднае судовае пасяджэнне. Па сутнасці, бакі падпісалі адразу два дакументы. Па-першае, пагадненне аб стварэнні філіяла кафедры правазнаўства на базе ўправлення следчага камітэта па Гомельскай вобласці. Па-другое, дагавор аб супрацоўніцтве, прычым апошні будзе шматпаковым, пачынаючы ад стажыроўкі выкладчыкаў і студэнтаў у падраздзяленнях следчага камітэта да выкладання ва ўніверсітэце спецдысцыплін спецыялістамі камітэта. Як чакаецца, усё гэта павысіць якасць адукацыйнага працэсу і будзе садзейнічаць прафесіянальнай арыентацыі студэнтаў, апрача таго павысіць сваю кваліфікацыю ў МІЦО змогуць і самі афіцэры. З гэтага года ва ўніверсітэце адкрываецца магістратура. Прымушаць вучыцца не будуць нікога, але калі супрацоўнікі следчага камітэта марыць аб больш высокай пасадзе, паўтара года на завочным аддзяленні дарэмна патрачанымі не будуць. Будзем гатовіць спецыялістаў для следственнага камітэта. То есть практычна гэта людзі з высшым образаваннем, но будуць праходзіць яшчэ магістратуру, получаць диплом магістра по сваёй жа ж по своему направлению, по своей специальности. И в ближайшее время мы собираемся совместно со Следственным комитетом открыть криминалистический полигон, где будут не только наши студенты готовиться, но проходить квалификацию, повышение квалификации, следователи, специалисты из управления Следственного комитета Гомельской области. Олег Сентеров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».